Добрый дзень. Сёння 14 лістапада і мы пачынаем агляд найбольш цікавых падзеяў за тыдзень, якія адбыліся на Аршаншчыне і ў суседніх рэгіёнах. Ратаўнікі спрацавалі добра, але дактары не ўратавалі. Памёр мужчына, які пацярпеў у час пажару на мінулым тыдні. У Лёзненскім раёне ваўкі пачалі шкодзіць насельніцтву. Паведамляецца прынамсі пра два выпадкі, калі драпежнікі забілі свойскіх жывёлаў. Рэгіён рыхтуецца да дня народзінаў Владзіміра Караткевіча. У гэтым годзе святкаванне выйдзе на міжнародны ўзровень. А таксама некалькі станоўчых навінаў у самым канцы выпуску. Ёсць нагода даглядзець ролик да самага канца. Прыемная навіна з футбольных палёў. Аршанскія шпурляры перамаглі пінскую хвалю з лікам 3-2, прычым перамога была валявой. Аршанцы загналі гол на апошняй хвіліне, чым здабылі перамогу першую з 22 чэрвеня, перарваўшы серыю з 9 паразаў запар і з 18 гульняў без перамогі. Дзякуючы перамозе над камандай з Пінску, аршанцы практычна гарантавалі сабе месца ў першай лізе на наступны год. На жаль, аніводны тыдзень у нашым рэгіёне не абыходзіцца без трагічных здарэнняў. Назіраючы за паведамленнямі прэс-сакратароў экстранных службаў, нам здавалася, што гэты тыдзень можа стаць прыемным выняткам. Ні трагічных пажараў, ні смяротных аварыяў у рэгіёне не было. Але і зусім без смерцяў не абышлося. Пры канцы мінулага тыдня, у нядзелю 9 лістапада, на вуліцы Пушкіна адбыўся пажар у кватэры на 3-м паверсе дома нумар 2. Ратаўнікам давялося з выкарыстаннем пажарнай драбіны ўваходзіць у кватэру, дзе на падлозе ляжаў 47-гадовы гаспадар. Вагню было не шмат, але як гэта часта бывае пры пажарах у жылых памяшканнях, малы вагонь нарабіў вельмі шмат дыму. Мужчына паспеў надыхацца ім, акрамя таго, на целе яго выявілі шмат апёкаў рознай ступені цяжкасці. Пацярпелага перадалі медыкам, якія адвезлі яго ў шпіталь. 12 лістапада, літаральна праз некалькі дзён, мужчына памёр у палаце. Калі казаць пра іншыя пажары ў рэгіёне, іх было адносна няшмат. Так, у Горадскім раёне 10 лістапада ў вёсцы Тушкава згарэў прыватны аўтамабіль «Форд». Патушыць аўто спрабаваў сам уладальнік, але ўсё адно давялося выклікаць пажарную службу. Людзі ў гэтым пажары не пацярпелі. Аварія ў рэгіёне адбылася таксама на мінулых выходных у раёне ўсходняй у Воршы. Аўтамабіль збіў раварыста. Сітуацыя выглядала як у старым анекдоце. Я падумаў, што праскочу, а я падумаў, што ты мяне не праскочыш. 37-гадовы раварыст паехаў па галоўным пешаходным пераходзе ў гэтым раёне тады, калі светлафор для пешых ужо пераключаўся з зялёнага колеру на забараняльны чырвоны. Адпаведна, для кіроўцаў, наадварот, светлафор пераключаўся на зялёны колер. І кіроўца легкавіка, і кіроўца ровара не паспелі спыніцца. У выніку прадказальна, што ў лякарні апынуўся раварыст. Людзі на гэтым тыдні цярпелі мала, але вельмі незвычайныя навіны з жыцця жывёлаў ужо другі тыдзень прыходзяць з суседняга Лёзненскага раёну. Варта разумець, што мяжа Дубровінскага і Лёзненскага раёнаў суцэльны, вельмі шырокі і густы лес, дзе населеныя пункты, калі і засталіся, то ўсё адно выміраюць. Сапраўдны рай для дзікіх жывёлаў, і калі ў краіне нічога не зменіцца, можам мець з цягам часу сапраўды дзікую тэрыторыю, якая магла б стаць і запаведнікам. Магчыма, для прыроды гэта нават добра, але звычайна сутыкненне свету дзікіх жывёлаў і людзей прыносіць мала карыснага абодвум бакам. На мінулым тыдні мы пісалі, што каля вёскі Разумова мясцовы жыхар знайшоў забітым і з'едзеным свайго свойскага барана, якога пакінуў пасвіцца. Мужчына не адразу зразумеў, што здарылася, і звярнуўся ў міліцыю з заявы пра крадзеж жывёлы. Але выкліканы эксперт у паляванні з мясцовага лесгасу растлумачыў: барана з'еў воўк, і хутчэй за ўсё воўк-адзіночка. Гэтыя драпежнікі найбольш небяспечныя. З-за таго, што яны жывуць без зграі, ім складаней здабываць ежу звычайным паляваннем у лесе. Затое свойскія жывёлы пад аховай клопатам чалавека. Нярэдка яшчэ і не могуць збегчы з-за прывязі, таму яны становяцца лёгкай здабычай для самотнага паляўнічага. Адпаведна, чалавека такі драпежнік таксама перастае баяцца, таму набліжаецца да жылля, што небяспечна і для чалавека. На гэтым тыдні стаў вядомы яшчэ адзін выпадак, які адбыўся ў вёсцы Крынкі ў мінулым месяцы. Тут сёлета з-за блізкасці лесу ўжо некалькі разоў сустракалі мядзведзяў. Ваўкоў бачылі каля мясцовай фермы ў той жа дзень, калі яны з'елі цялё, якое было прывязана ў прыватным двары. Адмыслоўцы пазней выказалі здагадку, што на жывёлу напала ваўчыца з маленькімі ваўчанятамі. Прывязанае цялё было зручнай ахвярай для таго, каб накарміць дзяцей ды павучыць іх паляваць. А для гаспадара забітага цяляці гэта велізарныя страты. Раней дзікія жывёлы стваралі небяспеку часцей на дарогах. Гаворка пра ласёў і казуляў, якія выбегалі перад транспартам. Але калі драпежнікі перастаюць баяцца чалавека, гэта ўжо небяспека
новага ўзроўню, і такой небяспекі ў нашым рэгіёне не было шмат дзесяцігоддзяў. Але ёсць і станоўчыя навіны з жывёльнага свету. Так, у горадскім раёне мясцовая арганізацыя аматараў палявання і рыбалоўства за ўласныя сяброўскія складкі набыла 5000 рыбін, якіх выпусцілі ў раку Мірэя каля вёскі Леніна. Такі працэс называецца зарыбленнем і, хаця з'яўляецца штучным для экасістэмы, становіцца хутчэй карысным, чым шкодным для вадаёму, пагатоў для адкрытай ракі. 26 лістапада споўніцца 95 гадоў з дня нараджэння славутага аршанца Владзіміра Караткевіча. Чалавек-легенда, чалавек-знак для нашага горада. Хаця да самога юбілею яшчэ амаль 2 тыдні, ужо становіцца вядома, якія мерапрыемствы пройдуць у гонар нашага земляка. І пройдуць яны не толькі ў Воршы і не толькі ў Беларусі. Сёння выхадцаў з Аршаншчыны шмат і ў іншых краінах. Так, віртуальны універсітэт, які зарганізавалі беларусы ў Польшчы, ужо распачаў цыкл лекцыяў пад агульнай назвай «Владзімір Караткевіч. Чалавек, які зрабіў немагчымае». 2 лекцыі прайшлі 11 і 13 лістапада, наступная адбудзецца 18 лістапада а 20 гадзіне паводле беларускага часу. Але для ўдзелу патрэбная рэгістрацыя. ў нашых сацыяльных сетках вы можаце знайсці спасылку і запісацца. Спіс сацыяльных сетак у апісанні гэтага відэа. Аршанскі музей Караткевіча традыцыйна рыхтуе шэраг мерапрыемстваў да юбілею, якія адбудуцца як у самім музеі, так і каля помніка пісьменніку ў парку «Казачная краіна». А ўжо зараз музей запусціў онлайн-выставу «Караткевіч мастак». Пісьменнік шмат і някепска маляваў гумарыстычныя замалёўкі, але ніколі не рабіў паўнавартасных карцінаў. На сёння ведамыя каля 600 малюнкаў пісьменніка, якія цяпер асобна выкладзеныя ў сацыяльных сетках УКонтакце і Інстаграм. Спасылкі на гэтыя старонкі таксама глядзіце ў нашых сацыяльных сетках. У Менску 25 і 26 лістапада пройдзе шэраг мерапрыемстваў, якія рыхтуюцца супольна з Менскім музеем гісторыі беларускай літаратуры. 25 а 17 гадзіне тут адкрыецца выстава «Вясна-восень», прысвечаная нашаму земляку. А 26-го пройдзе складанне кветак да магілы Караткевіча на ўсходніх могілках а 10 гадзіне. А 12-й у тым самым музеі адбудзецца круглы стол «Феномен даследніцкай зацікаўленасці і чытацкага шанавання». А чытацкае шанаванне Караткевіча яскрава паказаў ураджэнец Кітаю Валянцін, які стаў зоркай беларускага тык-току на гэтым тыдні. Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Мяне завуць Валянцін, а беларускую мову я ўжо вывучаю вельмі доўга. Творчасць Караткевіча яго натхніла на тое, каб вывучаць беларускую мову. Хлопец лёгка цытуе класікаў беларускай паэзіі і захапляецца ў прыватнасці нашым земляком. Праўда, цяпер Валянцін скончыў навучанне ў Беларусі і выехаў у Польшчу, як шмат хто з беларусаў, аматараў Караткевіча. Менавіта гэтая супольнасць аматараў Караткевіча плануе правесці ў Вільні сваё мерапрыемства – экскурсію па месцах, звязаных з раманам «Каласы пад сярпом тваім», з наведваннем былога рэстарана «Бочу», які часта наведваў і сам пісьменнік. Гэтай рэстарацыі ён прысвяціў двухрадкоўе «Па дарозе ў Бочу нікуды не збочу». Аматары творчасці пісьменніка плануюць вечарам сабрацца ў рэстарацыі, каб прачытаць вершы і ўзгадаць гісторыі, звязаныя з Уладзімірам Семёновичам. Абвестка пра мерапрыемства будзе размешчана ў нашых сацыяльных сетках. Добрая нагода, каб на іх падпісацца. Воршы рыхтуюцца не толькі да юбілею свайго вялікага земляка, але і да калядаў з Новым годам. Ужо на гэтым тыдні ў горадзе пачалі з'яўляцца калядныя прыгажуні. Першую ялінку цалкам сабралі ў раёне вуліцы Салянікава, другую на плошчы льнокамбінату. Абедзве ялінкі складзеныя са штучнага каркасу, але ўпрыгожаныя сапраўднымі хваёвымі лапкамі і ілюмінацыяй. На гэтым мы завяршаем наш выпуск, а таксама сезон відэанавінаў. Вашыя падабайкі, каментары і падпіскі дапамагаюць гэтаму відэа станавіцца больш папулярным у беларускім ютубе. Таму, калі вам падабаецца наша работа, калі ласка, зрабіце гэтыя простыя дзеянні, калі для вас гэта, вядома, бяспечна. На нашых каналах у наступныя месяцы працягнуць публікавацца розныя відэа, як з Воршы, так і з іншых гарадоў і краінаў, з падзеяў, звязаных з Аршаншчынай. Да новых сустрэч!